Сёлета ў Мінску капітальна адрамантуюць 10 дваровых тэрыторый. У кожным раёне сталіцы ўжо вызначаныя пэўныя аб'екты, распрацавана праектная дакументацыя, вядзецца падбор падрадчыкаў. Хутка там, дзе плануецца такое маштабнае добраўпарадкаванне, адбудуцца сустрэчы з мясцовымі жыхарамі. Згодна з праектнымі рашэннямі, у гэтых дварах плануецца павялічыць колькасць парковачных месцаў, пашырыць дваровыя праезды, размясціць агароджы для бяспекі дзяцей на гульнявых пляцоўках. Совместно с администрациями районов наши жилищные организации КОБ ЖКХ районов города Минска определили эти дворовые территории. И значит, все эти дворовые территории, дома вот этих территорий, они прошли капитальный ремонт. При капремонте на сегодняшний день только благоустройство предусматривается в рамках того, где были какие-то работы проводились, восстановление этого благоустройства. А дальше территория как бы остается в неприглядном виде, поэтому вот по принципу того, чтобы привести полностью и дом, и двор в надлежащее состояние. Увогуле работы по добраўпарадкаванні вядуцца зараз ва ўсіх дварах сталічных шматпавярховак. За вясну адрамантуюць дзіцячае гульнявое абсталяванне, горкі, арэлі, лабірынты, усталююць вазы для кветак, лаўкі, альтанкі і 13 новых кантэйнерных пляцовак.